вітанне, мои маленькія. Я прыгатаваў для вас сюрпрыз. Я раскажу вам аж 2 казкі Эльгі Паповай. Першая называецца «Пра намаляванага вожыка». Сядайце утульней, я пачынаю. З гары да мора вядзе доўгая лесвіца. Кожны дзень па ёй спускаюцца і падымаюцца людзі. Лесвіца зусім старая. Дзе-нідзе яе прыступкі трэснутыя, а праз расколіны ў бетоне прабіваецца трава. На лесвіцы жыве вожык. Ён абраў сабе месцейка вышэй, там, адкуль добра відаць мора. Вожык сядзіць на адной з цэлых прыступак. Некалі яго туды пасяліў маленькі мастак. Вожык намаляваны. Поруч з намаляваным вожыкам стаіць намаляваны імбрычак і 2 намаляваныя філіжанкі. У імбрычку заўсёды ёсць цёплая гарбата. Вожык рады падзяліцца ёю з кожным. Звычайна людзі бегаюць уверх і ўніз, не зважаючы на маленькага намаляванага вожыка. Яны вельмі спяшаюцца, у іх важныя справы. Але час ад часу трапляецца такі чалавек, які, прабягаючы раптам, спыніцца, разгублена агледзецца і заўважыць маленькага вожыка. Вожык усміхнецца чалавеку і прапануе яму гарбаты. Чалавек і вожык сядзяць побач і глядзяць на мора, на тое, як у яго павольна апускаецца вялікае малінавае сонца, і як блішчаць пад яго праменямі далёкія ветразі караблёў, слухаюць цягучае вуркатанне хваляў і крыкі чаек, падстаўляюць твары цёпламу салёнаму ветрыку. Чалавек здымае туфлі і ставіць босыя пяты на шурпаты, разагрэты за дзень бетон старых прыступак. Вось сядзіць чалавек побач з намаляваным вожыкам, трымае ў руках намаляваную філіжанку і ўдыхае травяны водар намаляванай гарбаты. І ў гэты момант ён раптам востра ўсведамляе сваю сапраўднасць. І такое ўсё вакол слушнае і ўчаснае, такое прыгожае, што на вочы чалавеку наварочваюцца слёзы. Але не ад суму, гэта ад любві да жыцця. А вожык ціха ўсміхаецца. Ён таксама любіць жыццё і свет, і чалавека, і ўсіх іншых людзей таксама. Чалавек ставіць філіжанку на месца, ціха дзякуе намаляванаму вожыку за гарбату. Вожык ветліва ківае ў адказ. Чалавек устае і ідзе. Але ён ужо не бяжыць наўздагон важным справам, а ідзе спакойна, цешачыся кожным момантам сучаснасці. Туфлі боўтаюцца на шнурках, перакінутыя цераз плячо. А маленькі намаляваны вожык ставіць грэцца намаляваную гарбату. Ён заўсёды чакае гасцей. Ён глядзіць на апошнія прамені заходу і усміхаецца. Наступная казка будзе называцца «Пра мышаня і галактыку». Стаяла ясная летняя ноч. Маленькае шэрае мышаня сядзела на гаўбцы старога дому і глядзела ў неба. Дом быў рыпучы, а неба звонкае. Яно звінела незлічоную колькасцю зорак. З усіх канцоў неба зоркі, каметы, планеты і астэроіды сцягваліся да яго цэнтру, і там, проста над галавою маленькага шэрага мышаняці, закручваліся ў велізарную спіраль галактыкі. Мышаня глядзела на галактыку і думала: ну да чаго ж яна велізарная?
Вось я сяджу на гаўбцы невялікага дому, які стаіць на адной з вуліцаў вялікага гораду. А горад гэты усяго толькі маленькая частка велізарнай планеты. А такіх планетаў у галактыцы 1000. Колькі ж мышанятаў можа змясціць у сабе галактыка? Мільён? Не. 10 мільёнаў ці нават 10 мільёнаў мільярдаў? Што значыць адно маленькае шэрае мышаня для такой незлічонай галактыкі? А велізарная, памерам з 10 мільёнаў мільярдаў шэрых мышанятаў галактыка глядзела з космасу ўніз на сіні шарык планеты і на адно маленькае шэрае мышаня, якое сядзіць на гаўбцы старога рыпучага дому. «Чаму ты не спіш, малеча?» – спытала ў мышаняці галактыка. «Я думаю», – адказала мышаня. «Пра што?» «Пра тое, якая ты вялікая і якое я маленькая. Гэта так неймаверна». «Я цябе разумею», – адказала галактыка. «Да мяне таксама часам прыходзяць такія думкі, калі я ўглядаюся ўдалеч космасу». «Гэта як?» – здзівілася мышаня. «Вельмі проста. Уяві сабе самую маленькую пясчынку на самай маленькай планеце». Мышаня задумалася. Гэта як самы кончык майго хваста?» «Гэта ў мільярды разоў менш за самы кончык твайго хваста, мышаня. Такой маленькай я адчуваю сябе, калі гляджу ў бясконцы космас. Адна пясчынка галактыка сярод мноства іншых пясчынак галактык». «Гэта цяжка ўявіць», – сказала мышаня. «У мяне круціцца галава, калі я спрабую ўявіць сабе непамернасць космасу. Ты кажаш, што ты толькі пясчынка, але для мяне твой памер неймаверны. Галактыка, ты займаеш сабой усё неба і нават больш. Хіба ёсць у цябе справа да маленькага шэрага мышаняці?» «Вядома», – галактыка пяшчотна усміхнулася, «мне ёсць справа да кожнага маленькага мышаняці, якое жыве на кожнай з маіх планетаў. Але ж ты такая велізарная, а я такое маленькае». «І што ж? Мне цікава з табою, мышаня». Галактыка пацягнулася, як поўсць, скудлаціўшы ўсе свае зоркі і муркнуўшы ад задавальнення, і зноў звярнулася да мышаняці. «Калі ласка, калі табе не складана, раскажы мне што-небудзь цікавае». І мышаня стала расказваць. Яно казала галактыцы пра лета і рамонкі, пра цёплую залеву, пра чабаровую гарбату, пра рыпучыя сходы ў старым доме, пра пах кніг і разагрэтага за дзень асфальту, што прагна глытае першыя кроплі дажджу, і яшчэ шмат пра што. Маленькая шэрая мышаня казала і казала, а неймаверная, велізарная, памерам з 10 мільёнаў мільярдаў мышанятаў галактыка ціха вуркатала, утульна згарнуўшыся клубочкам на самым кончыку ягонага хваста. Вось бачыце, наш свет велізарны, як касмічная галактыка, але самае цудоўнае ў ім гэта тое, што нават у вялікім космасе заўсёды ёсць месца для маленькага цябе. І неважна, хто ты,
хлопчык, дзяўчынка, намаляваны вожык ці маленькае мышаня. Твае думкі, твае пачуцці вельмі важныя. Сусвет чуе і любіць кожнага з нас. Трэба толькі умець спыніцца, паглядзець на зоркі ці на мора, выпіць кубачак гарбаты і адчуць прыгажосць гэтага моманту. А зараз, калі галактыка ўтульна згарнулася клубочкам, а вожык патушыў агнень над імбрычкам, пара заплюшчваць вочкі і спаць. Салодкіх вам сноў!